наша группа вышла из зала, это повлияло очень сильно на заседание Верховного Совета. И весь Верховный Совет полевел буквально на глазах. Поэтому то, что вышли наши люди, это конструктивный был выход. Это как раз один из многочисленных способов ведения парламентской борьбы. Мы приняли то, по новой приняли те статьи, которые вчера нас не удовлетворяли. Мы их пересмотрели. Это статья 11. Мы приняли статью 10 полностью, которая в такой редакции, которая удовлетворяла именно нас. Мы приняли статью 12, которая была проголосована только на грани того, что готовился к выходу из зала весь депутатский клуб. Сёння мы з'явіліся сведкамі гістарычнай падзеі, калі з закарэлага крывавага сталінскага балота урэшце падняўся і вырваўся з этой гразі наш беларускі белы белапенны лебедь свабоды. Колькі не тапталі нашу свабоду чужыя боты, колькі не служылі падхалімы, якія таксама плявалі на нашу свабоду, але сёння мы стаім перад такім фактам, што гэты лебедь горда ўзмахнуў крыламі. І тое, што на гэтых крылах чырвоная пляма крыві, сведчыць аб тым непростым шляху, якім ішоў наш народ да гэтага сённяшняга дня. І хутка на вежы гэтага самага дома ўрада будуць горда развівацца сцягі нашай свабоды. Я думаю, што найлепшымі. І пакуль у нас будуць сілы, будзе ставаць сумленне, мы будзем стаяць за нашу свабоду заўсёды да самага апошняга дыхання. Я думаю, нарэшце, што мы ўсе шчаслівы яшчэ ад таго, што наша зямля нарадзіла такога чалавека, як Зянон Пазняк. І я хачу яму прадставіць слова. Так вось у нас здарылася дзіўная сітуацыя ў рэспубліцы. У рэспубліках вакол нас, у Прыбалтыцы асабліва, і нават на Украіне, у нейкай ступені нават у Расійскай Федэрацыі адбыліся дэмакратычныя пераўтварэнні. У краінах Балтыі увогуле прыйшлі у Вярхоўны Савет народныя франты, дэмакратычныя дэпутаты, падрыхтавана прававая база, падняўся з каленяў народ. І тады паўстала пытанне ва ўсю веліч аб суверэнітэце. Яно паўстала натуральна. І былі натуральныя сілы, якія лучыліся з усім грамадствам, мелі ад яго падтрымку і гэты суверэнітэт прымалі. Ва ўсіх гэтых рэспубліках камунізм ужо не іграе ролі і не іграе ніякой дамінуючай палітычнай сілы. У нас жа ў рэспубліцы здарылася так, што Вандея засталася, засталіся ўсе структуры, усе яны, так сказать, шарэнгай пры нашай агульнай падтрымцы прыйшлі ў Вярхоўны Савет, дружненька там сядзяць і дасядзеліся, што Масква загадывае прымаць суверэнітэт. І дасядзеліся да таго, што нашу Вандейскую рэспубліку не столькі цягне, як кажуць, наш агульны грамадскі рух да свабоды, колькі вакол нас ужо нарадзіліся суверэнныя рэспублікі і гэтую вандейскую Беларусь штурхаюць, выпіхиваюць у суверэнітэт. А яны супраціўляюцца. Але што рабіць, калі раз заклікаюць Дземянцея, другі раз, ну што ж, трэба ісці ў свабоду. І вот мы бачылі учора і сёння, як яны ў гэтую свабоду ішлі. Вот чаму тут, конечно, вельмі рамантычна выступалі некаторыя мае калегі, але гэта нешта падобнае на шельбюргерскую ратушу. Это паноптик, это камедыя. І вот чаму тут нешта ёсць і сур'ёзнае, і камічнае. Людзі у большасці, якія сядзяць у гэтым савеце, Дзякуй Богу, што яны хоць навучыліся выгаварваць слова «суверэнітэт». Яны абсалютна да яго не падрыхтаваны. А тыя, хто ўмеюць яго выгаварваць, ён ім не патрэбны, таму што ніколі ім не патрэбны быў беларускі народ. Яны яго ненавідзелі. Яны адмовіліся ад яго мовы, ад яго культуры. Напляваць ім было на іхную кроў, якая сколькі трэба было сілы патраціць, каб тыя Курапаты падняць. Гэта людзі, якія ў корані варожыя этой зямлі і гэтаму народу. І паказвае гэта цяпер, асабліва добра Чарнобыль. І вот гэтыя людзі зараз робяць выгляд, што яны прымаюць дэкларацыю пра незалежнасць Беларусі. Конечно, гэта камедыя. І учора вы добра бачылі, што хто працаваў у Вярхоўным Савеце. Дэмакратычныя дэпутаты, дэпутаты Народнага фронта. Ну і супроць, так сказаць, выстаўлялі свае тэзісы ветэраны. Уся эта партыйная праслойка, она сядзела. Сядзела і толькі ціснула на кнопкі. У яе не было канструктыўнай ніякой пазіцыі. Таму што ім это ўсё роўна. А Сакалоў увогуле не прыйшоў. Ён і сёння не быў. Это настолькі для іх трэцеразрадная з'ява, бо яны цынікі, яны цудоўна ведаюць, што калі ў іхных руках улада, уся структура, усё, то это пустая паперка будзе. І яны зробяць эту пустую паперку. Яны ў адным памыляюцца. Яны думаюць, што яны так будуць сядзець вечна. Яны сапраўды так думаюць. Сапраўды. Яны не ўсведамляюць, у іх ёсць чыста, ну, жыве, як кажуць, біялагічны інстынкт. Яны стараюцца, кажуць, захавацца на сваіх крэслах. Но палітычнай перспектывы ў іх няма ніякай, ніякай. Цяпер, чаму гэтая дэкларацыя пустая паперка? Была учора адрынута папраўка, якая прадугледжвала, што да прыняцця новай канстытуцыі Беларускай Рэспублікі дзейнічаюць тыя артыкулы існуючай канстытуцыі, якія не супярэчаць прынятай дэкларацыі. Это значыць, што ўсе тыя артыкулы канстытуцыі старой, якія супярэчаць прынятай дэкларацыі, яны не дзейнічаюць, дзейнічае дэкларацыя. Іначай, якая ж можа быць новая палітыка? Тады які сэнс у дэкларацыі? І яны гэта не прынялі. Значыцца, усё, што ўступае ў супярэчнасць з дзеючай канстытуцыяй, уся эта дэкларацыя она супярэчыць канстытуцыі. Это пустая паперка, поскольку вся ўлада, вся структура ў іх будут нам, конечно, вешать лапшу на уши, говорить, что приняли эпохальный документ, тут уже святкаваць будем и так далее. Все это глупство, вспомните мои словы. Все это глупство. Але, што б там ни было, гэта з іхнага погляду. А ўсё ж таки, документ прыняты Верховным Советом. Там шмат ёсць пазітыўнага. За гэта змагаліся ўсе мы. За гэта змагаліся дэмакратычныя дэпутаты. Змагалася фракцыя фронта. І трэба змагацца і прымаць гэты дакумент сур'ёзна, за яго змагацца і настаиваць на яго выкананні. І калі хто-небудзь будзе парушаць нашу сімволіку зараз, спасылацца на гэтую дэкларацыю, ужо у нас ёсць абарона. І трэба гэтую дэкларацыю, якую яны прымаюць так, як пустую паперку, успрымаць сур'ёзна. Вспомним 19 год. У 18 годзе, калі стварылася Беларуская Народная Рэспубліка, вырашылі у піку ёй стварыць марыянетачную Савецкую Рэспубліку. Прывезлі Цішку Гартнага, прывезлі депутата этих камуністаў, Червякова, там остальных, і маніфестам пасля рашэння канферэнцыі Расійскай камуністычнай партыі аб'явілі Беларускую Савецкую Сацыялістычную Рэспубліку. Ёсць шмат дакументаў. Выйшлі зараз і ўспамінанні Кнорына, і выйшлі яшчэ дакументы гэтых гадоў. І з гэтых дакументаў выяўляецца, што ніхто з іх, ніхто, ні Іосиф Вісарыёнавіч, ні Владимир Ильич, ніхто, ні Кнорын не ўспрымалі ўсур'ёз беларускую дзяржаўнасць. Ім трэба было пагуляць. І ёсць нават такія фразы, што гэтую гульню, вот этой вот урад, які мы привезли в обозе Тишку Гартного, они начали воспринимать серьезно. Так вот, чым это кончилось. Яны пачалі з намі гуляць, каб заткнуць, як кажуць, нашаму народу перспектыву, каб эту самую апарочыць Беларускую Народную Рэспубліку і зрабіць эту Савецкую Рэспубліку, потым расфармаваць. Двойчы яны расфарміроўвалі. І ўсё ж такі тыя камуністы, Цішка Гартны, Чарвякоў, успрынялі это сур'ёзна і пачалі змагацца за нацыянальную дзяржаўнасць і дасягнулі адпаведных поспехаў. І І ўрад Беларускай Народнай Рэспублікі, вы ведаеце, у 25 годзе выказаўся ў карысць гэтага ўрада, таму што яны адраджалі культуру, народ, стараліся рэальна увоплотить рэальна гэтую, і ўсе загінулі. І тыя, што прыехалі, і тыя Цішкі, і тыя Чарвяковы, усе растоптана было, патоплена ўсё ў крыві. Вот вам аналог. З намі другі раз хочуць іграць. Яны зноў выпускаюць пустую паперку і думаюць, што пагуляюць, заключат союзный договор и выкинуць, а вы тут, дурачки, ходите под бел-чырвона-белымі сцягамі. Так вот, мы не павінны гэтага дапусціць, таму што не яны даюць суверэнітэт, а мы яго павінны ўзяць. Мы павінны гэта ўспрыняць сур'ёзна. Гэты дакумент трэба ўспрыняць сур'ёзна, які б не быў. Арганізоўвацца, дабівацца. Мы павінны, як кажуць, падняцца з каленяў. Грымнуў час, пачынай пераправу. Нас на моц вывярае быток. За жыццё, дарагі, і за славу. Пачынай пераправу, браток. За жыццё, дарагі, і за славу. Пачынай пераправу, браток. Налягай, налягай на вясло. Не губляй ні хвіліны, ні мігу. У вачах асцярожнасці зло, у вачах палахлівасці ліха, у вачах асцярожнасці зло, у вачах палахлівасці ліха. І такая пайшла пераправа. Лёс рулюе, сумленне грабе. Права выбару, жорсткае права. Выбіраем не штосьці сябе. Права выбару, жорсткае права. Выбіраем не штосьці сябе. Дзякую.